Вітаю! У мінскага монтажнага хаслы нарэшце атрымаліся выходныя, і таму мы ўсей сваёй сям'ёй вырашылі паехаць да брата жонкі майго швагера, павіншаваць яго з мінулым днём нараджэння. З-за таго, што у нашага немаўляткі сон па распісанню, я пайшоў на свежае паветра з ім крышачку адпачыць. І каб мне было не так сумна гуляць, мой швагер, пакуль усе за сталом, вырашыў мяне экіпіраваць вось такім вось энергетычным напоем. Вельмі падбадзёрвае. І адразу так цёпла на душы становіцца. І не так сумна. А самае галоўнае, не пашкадаваў. Тут 10 літр наліў, грам 400.